Усім прывітанне. Гэта Еўрарадыё, і мы пачынаем сёння жывыя эфіры. Мяне звуць Маша Калеснікава, і, як звычайна, па пятніцах вынікі тыдня мы падводзім з блогерам Александром Кныровічам. Александр, вітаю. Дзень добры, Маша, дзень добры, паважаныя сябры. Ну што ж, тыдзень быў цікавым, таму што, па-першае, вызначыўся, мне падаецца, галоўны герой вось гэтага тыдня, гэта міністр адукацыі Андрэй Іванец. Вось, потым, канешне, цікавыя людзі прыязджалі ў Мінск да Лукашэнкі, я маю на ўвазе талібаў і лідара хунты М'янмы. Ну і, уласна кажучы, канешне, увесь беларускі інтэрнэт у выгнанні гудзеў пра тое, хто ж ўсё-такі мусіць быць лідарам у нас тут. Краўцоў ці Калеснікава? Ну, слухайце, так, пагаворым, канешне, пра выказванне Івана Краўцова, пра выказванне Віктара Бабарыкі, так, і... Так што, сябры, далучайцеся, пішыце пытанні і пачынаем, Александр. Пачынаем з каго? З Бабарыкі? Пачнем, конечно, з Бабарыкі, але ў нас есть такі нулевы пацыент. Мы заўжды мы з Павлом пачынаем з таго, што мерковаем то, што выйшла на маім канале, таму я дам маленькі такі анонсік, а потым мы вернемся да... Не ведаю, да каго, па-першую чаргу, да Краўцова ці да Віктара Дмітрыча. На канале так выйшаў відос пра тое, як заваліўся гарызонт. У нас відос, дзякуй Богу, мы распавядалі, што ў меня неяк на апошнія тыднямі прыпалі прагляды, таму што я зрабіў некалькі рэчы, якія ішлі супраць прагляду. Напрыклад, зрабіў відос на польскай мове, но на такой мове, на якой я магу польскай зрабіў, і я гэта, конечно, трохі так пессімізіраваў, все стало на свае месцы. І вось наконт гарызонта, гэты відос аб тым, не буду доўга распавядаць, аб тым, як мы страцілі цалкам гарызонт, таму што, ведаеце, у нас па лічбах выпуск менш за 2 мільёна штук тэлевізараў, але сярод іх няма гарызонта. Мы выпускаем все, што заўгодна, але толькі не гарызонта, і гэта азначае, статыстыка сведчыць аб тым, што мы толькі збіраем чужую прадукцыю для расійскага рынка. Вось такі малы відос, не буду далей распавядаць, калі цікава, паглядзіце. А зараз да Віктара і да Івана. Так, ну я так разумею, мы перед эфиром размаўлялі з Машай, потому что Маша не глядзела конференцию. Я не глядзела, потому что я была в адпачынку. У людей ёсць адпачынак. Зайздрош. Ну, Александр, усім раю так з'ездзіць у адпачынак, крыху адысці ад гэтых нашых праблем. Але я, канешне, ведаю пра тое, што Віктар Бабарыка даў шэраг інтэрв'ю, ці там пару інтэрв'ю, і заявіў, што, ну, як бы, апазіцыі ён не цікавым. І што да яго ніхто не звяртаецца і не звяртаўся наконт таго, каб вось узяць удзел ці уступіць у шэрагі вось тых дэмакратычных структур, якія існуюць цяпер. Слухайте, ну у меня так, вот он же шчыра распавядае, то есть вось за 5 гадоў майго ўжо існавання у эміграцыі, а 5 гадоў будзе праз пару тыдняў, это 5 гадоў было майму вызваленню, да мяне ніводнай сур'ёзнай прапановы не было. Вогуле, вось один раз была такая размова, не буду распавядаць хто і што, але гэта была такая як бы размова, але ніхто ніколі не сказаў: Александр Станіславович, вось ведаеш, вось ёсць прапанова, ёсць там міністр эканомікі, не пойдзеш? Ну, такой сур'ёз, так? І таму, калі Віктар кажа аб тым, што яму ніхто нічога не прапановваў, то гэта ж таксама так. Я, соры, канешне, але мне падаецца, што тут памер фігуры менавіта праз тое, што Віктар Бабарыка гэта тая фігура, вакол якой аб'ядналіся беларусы ў 20-м годзе і захацелі, каб Віктар менавіта стаў прэзідэнтам нашым, праўда? Маша, я, канешне, прабачце, паважаныя сябры, калі вам падалося, што я параўноўваю сябе з уплывам Віктара Бабарыка, то гэта моя памылка, тое, як я аб гэтым распавядал. Канешне, Віктар, калі б у нас былі свабодныя выбары, то ў 20-м годзе у нас быў прэзідэнт Віктар Дмітрий Бабарыка, і ў гэтым няма нейкіх сумневаў. І, канешне, для беларусаў, ну, напэўна, і на сёння яшчэ з'яўляецца той фігурай, якая калісьці іх аб'яднала, калісьці дала надзею на іншую будучыню Беларусі. Канешне, яго імідж, канешне, зусім і вага грамадская, канешне, зусім іншая, чым у мяне. Я гэта добра разумею, але я казаў менавіта пра тое, што калі у яго ёсць выбар рабіць штосьці свае ці далучыцца да сённяшніх апазіцыйных сіл, нашых дэмакратычных, то яму таксама
ну таксама ніхто нічога сапраўды у рэальнасці не прапаноўваў. То есть то бок у іх былі нейкія сустрэчы, але не было, напэўна, прапановы. Вось ведаеце, Віктор, а якая могла б быць такая прапанова? Што Ціхановская сыходзіць, ён займае яе пасаду? Не, напэўна, не магло быць такой прапановы. Што ён становіцца на месца Франка? Напэўна, не магло быць такой прапановы. Што ён становіцца прэм'ер-міністрам у аб'яднаным пераходным кабінеце, ну, как бы мне падаецца, некаторыя удзельнікі аб'яднанага пераходнага кабінета былі бы супраць, это першае, а па-другое, ці па яго гэтая пасада, ці яна не замалая для яго. Ну, гэта звычайна другая ці трэцяя пазіцыі, так? А Віктор ўсё ж ён лідар, так, конечно. Праўда, але як лідар, ці як бы слушная вось гэта пазіцыя, што як бы ты адыходзіш у бок пры тым, што ты быў тым самым чалавекам, які згуртаваў вакол сябе людзей і у 20-м годзе. А цяпер ты кажаш, ну, соры, як бы... Но прапаноў няма. Гэта першае. Па-другое, ён быў у 20-м годзе кімсьці, але давайте аддадзім належнае Франаку, камандзе і Светлане. Таму што адная справа гэта атрымаць магчымасць прадстаўляць беларусаў на выбарах, да? Прыехаць да Вільні, казаць, вось я абраная прэзідэнтка, да? А зусім другая справа, гэта 5 гадоў, нягледзячы на тое, што тут адбываецца у нас внутры, нягледзячы на тое, якая ёсць крытыка, я таксама крытыкаваў шмат, нягледзячы на пытанне да вынікаў, так? Але на міжнародным узроўні 5 гадоў все яшчэ працягваць вось гэтае, ну, падымаць пытанне Беларусі і працягваць такую працу, каб да цябе, ну, звярталіся, з табою бы размаўлялі, таму што калі все ж таки, калі мы кажам, што еўразвяз па якімсьці пытаннях, нехай не па пытаннях там палітычных, але па пытаннях экспертных звяртаецца і кажа, нам трэба меркаванне беларускай дэмакратычнай супольнасці, ён звяртаецца да офіса ў першую чаргу, так? То бок зарабіць себе, напрацаваць такі імідж і стаўленне да сябе з боку міжнародных партнёраў, гэта таксама праца. Віктор працаваў 3 месяцы перад выбарамі, Светлана з офісам працавала 5 гадоў. Мы з боку крытыкі зразумела, што крытыкі тут можа быць бясконца, і я сам как бы частку гэтых падтрымліваю, так? Але мы не можем казаць, што вось как бы давайте закрэслім гэты 5 гадоў, вернемся в 20 год, скажем, Віктор наш лідар, і давайте мы зноў будем будаваць все тое ж самае пад Віктора. Не, гэта неправда, так не будзе, і таму няма такой магчымасці. Але, сорачкі, а вось Віктор мог бы сам пачаць нешта будаваць? Конечно. Ну, конечно. Але пакуль гэтага не робіць. Пакуль гэтага не робіць, ведаеце, тут я з ім згодны. В чым я з ім згодны? Таму што калі глядзець не у логікі, ведаеце, тут есть такая падрабязнасць, калі я сидзеў у калоніі, я глядзеў на беларускіх карупцыянераў, сапраўдных ці несапраўдных гэтых самых дзяржаўных чыноўнікаў, і у мяне было адчуванне перавагі над імі. У чым? Я разумеў, што калі я выйду за крат, ну якімсьці буду. Няхай я буду займацца малым бізнесам, няхай я буду сидзець у студыі радыё і разважаць аб чымсьці, але якімсьці буду. А гэта людзі, калі выйдуць, у іх уже метка гэта чорная ёсць на іх, і іх возьмуць толькі падымаць шлагбаум. І таму і тут таксама у Віктора все ж таки мозг прадпрымальніка, не мозг ангошніка, не мозг прафесійнага палітыка, які можа себе сказаць, ну ёсць у нас такія прыклады, 30 гадоў людзі змагаюцца з рэжымам, 30 гадоў атрымліваюць недзе фінансаванне на гэта, без спекуляцыі, але недзе атрымліваюць, і бачаць сябе яшчэ гадоў 15 змагаючыся такім чынам з рэжымам. Гэта для іх прафесійная дзейнасць. Калі Віктор глядзіць на тое, што адбываецца, ён сапраўды кажа, з чаго пачынаецца прадпрымальніцкая праца? З таго, што ты себе адказваеш на пытанне, які есть запыт у спажыўца, на што есть запыт. А потым адказваеш на пытанне, што ты можаш прапанаваць, каб задаволіць гэты запыт. І калі ты задаеш себе такія пытанні, ты разумееш, што шмат працы, якая робіцца, яна робіцца самая па сябе.
не таму што нехта папрасіў яе рабіць. І таму калі Віктор бачыць вось гэта, канешне, і ён разумее, што у яго, ну, па-першае, тое, што ёсць, не задавальняе, па-другое, у яго самого нет такой прапановы. Ведаеце, мы ўсе шукаем, я таксама, і я разумею, што нашы гледачы жадалі бы пабачыць, вось выйшаў Ціхановскі, так? Нешта прапанаваў, і мы ўсе за ім. Так, выйшаў Віктор Дмітрійович, нешта новае прапанаваў разам з Машай, і мы ўсе за ім. Але абставіны складаюцца так, што у сённяшніх абставінах не можа быць такой прапановы ввогуле. Таму чалавек, які адчувае, што ён не можа далучыцца да гэтых дэмакратычных сіл, але адчувае ў сябе некі патэнцыял, пры гэтым ён прадпрымальнік, а не палітык, ён, канешне, будзе шукаць нейкі іншы такі шлях для сябе. Захоўваючы свой патэнцыял на будучыню. Захоўваючы свой патэнцыял на будучыню. І таму я цалкам разумею то, аб чым кажа Віктор. Магчыма, нейкія формы, ну, ведаеце, я ўжо за 5 гадоў таксама навучыўся, што калісьці нешта я скажу пра загончык беларушчыны, так потым сам себе думаю, ну, ты лепей памаўчаў бы трохі, але ж как бы куды ж ты. Магчыма, нейкія формы как бы гэтых словаў, яны не вельмі такія удалыя, але я разумею, куды ён рухаецца, я разумею, што ён кажа. Той праект, які ён абазначыў, ну, паглядзім, ведаеце, вельмі лёгка сёння закідваць усіх, ні у кого нічога не атрымаецца, паглядзім, што будзе далей. Тут ёсць вялікае пытанне іншае. Вялікае пытанне іншае, ввогуле, ведаеце, ввогуле шляха беларускіх палітыкаў, беларускай дэмакратычнай супольнасці. Я сёння выйшаў артыкул, учора аддаў на Белсаце мой пра 2030 год. Праз некалькі гадзін выпусціла артыкул Роза Маратарна, паважаная, пра не 30, а 10 гадоў ад сённяшняга дня. Не ведаю, хто больш лепшы прагназіст, і, канешне, не буду спрачацца з паважанай Розай, канешне. Але калі мы кажам себе пра вось тую будучыню, якой мы жадаем аказацца, то, канешне, ёсць маё уяўленне, і ёсць вось гэта была апытанка 29 экспертаў пра беларускі транзіт улады, і там шансаў на тое, што ўладу атрымаюць сённяшнія дэмакратычныя сілы, 0. Ніводзін эксперт не сказаў аб тым, што ёсць хоць нейкі шанец на гэта, так? І таму, калі вось ёсць агульнае пытанне, ну, вось мы бачым, ёсць жаданне перамен. Мы разумеем, што знешнія абставіны могуць скласціся так, што перамены будуць магчымымі. І тады, заплюшчваючы вочы і думаю аб тым, куды ты трапіш, куды ты жадаеш трапіць, ты павінен себе адказаць на тое, на пытанне, што ты павінен рабіць, што ты павінен прапанаваць так, каб быць карысным для Беларусі тады. Мы с вами уже не шмат абмяркоўвалі гэта. Я разумею, што Віктор будзе шукаць нешта свае, спадзяюся, знойдзе. Сённяшнія беларускія дэмакратычныя сілы, яны, конечно, пайшлі па свайму шляху, і яны, конечно, паставілі на тое, каб ўзаемадзейнічаць з міжнароднай супольнасцю. Гэта таксама праца, і, конечно, калі там Светлана, прадстаўнікі офіса, напрыклад, абараняюць запыт беларускіх дэмакратычных колаў на фінансаванне, на падтрымку, у тым ліку на падтрымку СМІ. Яны робяць карысную працу. Тое, што пры гэтым самім неяк трэба існаваць, ну, таксама трэба неяк існаваць. Тое, што вызваленне палітвязняў, і яны таксама выпаўняюць некую ролю экспертную. І ў шмат якіх іншых накірунках мы не можам казаць, што яны ўплываюць на падзеі, што вот менавіта з-за іх нешта адбываецца. Не. Але вот гэта экспертная роля, такая арганізуючая роля, яна таксама карысна, яна таксама патрэбна. Таму маем то, што маем, я доўга распавядаю, і тут з'яўляецца Краўцоў. Тут з'яўляецца Іван Краўцоў. Іван Краўцоў даўно з'явіўся, у прынцыпе. Ну, Іван Краўцоў, які распавядае, які дрэнны Віктор Бабарэка, гэта свежая з'ява. Ну, слухайце, вось чаму... Іван Краўцоў 3:0. Гэта таму, што проста па сутнасці гэтага камуніката не было ў 20-м годзе, і гэта такі нейкі уяўная фігура была Віктор Бабарэка. Слухайце, што сказаў? Ну, мне вообще цікава, як гэта адбываецца. Ведаеце, Ліза Пракопчык заве амаль выпадкова Івана на стрым, ён выходзіць там з бара, з некага, не будзем распавядаць, дзе ён сидзіць, але сидзіць вельмі далёка, нешта как бы нагаварыў, і вось у нас все беларускія СМІ уже пішуць аб тым, што сказаў Краўцоў. Вельмі цікава, як гэта адбываецца, то бок гэта не адбываецца, так, ведаеце, як быццам ён намагаўся, нешта планаваў. Што ён сказаў аб тым, што Бабарэка
вельмі дрэнна себе уяўляе сённяшнія палітычныя абставіны. Гэта першае. І другое, што ў 2020 годзе не так шмат і зрабіў Віктор Бабарыка, шмат чаго зрабіла каманда за яго. Вось два тыка. Ну, Віктор просто калі ў чэрвені 20-го ўжо сядзеў. Ну, канешне. Ну, ведаеце, першае пытанне, чаму Іван аб гэтым распавядае, ну, яно знаходзіцца ў такіх, на яго трэба адпавядаць, проста адказваючы, а ў якім зараз лічнасным стане псіхічным знаходзіцца сам Іван Краўцоў. Чаму яму хочацца аб гэтым так казаць? Таму што ніякай карысці ад гэтых выказванняў, конечно, няма. Чаму? Ну, штосьці сваё ён задавальняе. Калі казаць па сутнасці, ці магчыма, уявіць, вось каманда Віктора Бабарыка, сам Віктор Бабарыка, так? Ці можам мы сказаць, што мы можам убраць Віктора, паставіць некага іншага, і будзе той самы вынік. Ну, гэта як прыбраць, не ведаю, з групы ДДТ Шевчука і сказаць, а мы і без яго зробім. Не зробім. То бок, вы, напэўна, добрыя музыканты, вы, напэўна, разумееце, як там граць, але, ведаеце, без яго ніяк не атрымалася б. І таму без Віктора, канешне, Бабарыка нічога бы не атрымалася ў вас і 2020 годзе. Але вось патэнцыял, как бы, тых, хто робіць працу, ну, ведаеце, так бывае, калі людзі ў камандзе з некай ревнасцю ставяцца да лідара. Вось, наконт таго, што сёння Віктор не адчувае некую палітычнае паветра, тут ён вельмі добра працуе як дылетант. У якім сэнсе? Мы заіграліся ўсім. Вось я знаходжуся 24 гадзіны ўнутры нашых дэмакратычных колаў. І я разумею, хто такі Стражак, хто такі там Артём Брухан, што ён кажа, што ён мыслі, усе астатнія, як адбываюцца нейкія падзеі. І мы так заіграліся ў гэту вельмі невялікую ігру, што нам падаецца, што яна ёсць самая-самая такая важная. І, канешне, мы з яе выходзім так на гэта падыхаць паветрам, кудысьці да міжнародных структур, кудысьці яшчэ, але гэта толькі што вось выйшаў на 2 шага і вярнуўся зноў туды, дзе быў. І таму, калі прыходзіць Віктор і кажа, а нахера ввогуле гэта ўсё, калі на гэта нет запыта. Ён выконвае ролю таго самага чалавека, які сможа глядзець на гэта такім новым поглядам, які не быў, і глядзець, гэта вельмі карысна паглядзець ввогуле на тое, што ты робіш, і так, як быццам ты сам гэтага не рабіў, ці патрэбна гэта. І таму падаецца, што ён такімі дылетанцкімі у якімсьці сэнсе пытаннямі, канешне, штурхае гэтую канструкцыю, яна пачынае как бы пад гэтымі простымі пытаннямі, чамусьці яна пачынае, так, ведаеце, не памятаю, такое добра было беларускае слово, што вось гэта дрыжанне гэта, так? Вось. І наражаецца такі канфлікт, і мне вельмі было крыўдна бачыць, як шмат якія блогеры і СМІ пачалі распінаць Віктора за тое, што ён вось так паставіўся. Да? Мне незразумела была пазіцыя Ірыны Сідорскай у гэтай студіі на гэтым месцы, якісь прэтэнзіі, што Віктор прыйшоў як нейкі рэвізор. Ну, ведаеце, ну, калісьці хтосьці павінен мець магчымасць запытацца ў дэмакратычных сіл, а што вы зрабілі за 5 гадоў? Это все пытаются постоянно, мне падаецца. Ну, не все пытаются, не все атрымліваюць адказы. Но, то бок, вяртаючыся да пытання, я лічу, што задаваць такія простыя пытанні, якія задавала Віктор Бабарыка, мы павінны себе раз на паўгода. І адказваць на іх, а не казаць аб тым, што ты нічога не разумееш, ідзі куды, там, в Германію, кудысьці ты еш. Ну, тут у нас яшчэ Маша у нас ёсць. Зараз да Маши вернемся. Вось тут у нас прыйшло пытанне, не пытанне, а каментар. Слухайце, кожны новы, хто выходзіць з-за кратаў, таксама глядзіць новым поглядам і думае, што да яго ўсё рабілі неправільна. Ну, Віктор не казаў, што ўсё рабілі неправільна. Віктор казаў, што ў яго сяброў, тое, чаго вы не бачылі на канферэнцыі, ён сказаў, што яго сябры ў Беларусі, з якімі размаўляю, зусім не цікавіцца беларускімі дэмакратычнымі сіламі. На што Павел Атушка сказаў, а мае сябры цікавяцца. У нас вельмі розныя сябры. Ну, напэўна, так. Віктор не казаў, што ўсё зроблена неправільна. Ён ніколі так не казаў. Гучала гэта па-іншаму. Да Машы, ну, Іван Краўцоў мяркуе, што вось Маша гэта новы беларускі лідар. Ведаеце, калі мы зноў перайдзем да мовы
менеджерской, предпринимательской, так, то есть такая модель. Вот есть компания, так, а есть стейкхолдеры. Ну, люди, якія нешта атрымліваюць, так, ад яе. І калі мы так паглядзім на Машу, то так, на знешнім нейкім контуры яна таксама, як Ціхановская, размаўляе з буйнымі палітычнымі лідарамі. І зразумела, што ёсць палітычныя амбіцыі. Вынікі гэтых размоў, ну, я не магу параўноўваць, я не ведаю. Параўноўваць вынікі размоў Ціхановскай, вынікі размоў Машы Калеснікавай. Калі ў нас будуць два чалавека, якія будуць размаўляць з лідарамі, напэўна, будзе лепш, чым адзін. Калі яны не супярэчаць адзін аднаму. Тут супярэчлівасць ёсць. Так, але у Ціхановскай няма манаполіі на размовы. Но ведаеце аб чым я? Аб тым, што вось гэты знешні контур, гэта толькі адна група стейкхолдераў. І, напэўна, калі мы будзем казаць пра змену Беларусі, то, напэўна, галоўнымі стейкхолдерамі з'яўляецца сам беларускі народ унутры Беларусі. Нават не ёсць другая група. Гэта дэмакратычныя актывісты беларускія. І там імідж Машы зусім невялікі. Ну, ведаеце, там яе таксама, як Віктара, былі гатовыя распяць за нейкія словы, за ўдзячнасці Лукашэнкі таксама. Ну, вось гэта у гэтай групе, калі Маша прыйдзе і скажа, а хто за мной? Там будзе вельмі нешмат людзей. А вось у беларусаў, якія знаходзяцца ўнутры Беларусі, напэўна, Маша оставила такі вялікі пазітыўны след, таму што калі з'ехала Ціхановская, то Маша Калеснікава была на вуліцах з народам. Так? І таму тут ёсць нейкі ўплыў. Там, канешне, яна размаўляе, але я бы не перабольшываў магчымасці яе размоў. У нас некалькі, дзякуй Богу, такіх фігур. Напэўна, там Алесь Беляцкі таксама такая фігура. Вялікая фігура, якая можа з кімсьці размаўляць. Таму Маша ёсць. Маша ідзе нейкім асобным трэкам. Я спадзяюся, што яна не будзе ўступаць у канфлікты нейкія з офісам Ціхановскай, але звярну бы ўвагу, што галоўнае ўсё ж такі гэта ўплыў на беларусаў унутры Беларусі. Там магчымасці. А на гэтым трэку Маша ввогуле не працуе. Яна ввогуле не працуе над гэтым. Так, але ці працуюць астатнія? Ну, Павел Латушка працуе кожны дзень. У яго блог, дзе ён кожны дзень раздае свой погляд на свет, і там, колькі ад 10 до 70 тысяч праглядаў, там TikTok і так далей. І то бок ён працуе над тым, каб яго фігура была пазнавальная, каб яго погляды былі зразумелыя, напэўна, жорсткія погляды, але былі зразумелыя, ён на гэта выдатковыя, так. Вось закрыем тэму толькі тым, што шмат гучаць вось гэтых вось усіх размоў, што як бы мусіць быць змяняльнасць улады і тут у выгнанні, так, і што ёсць шмат людзей, якія могуць замяніць Ціхановскую, і нічога як бы не зменіцца кардынальна і якасна. Хто гэтыя людзі? Вось у вас ёсць такія прэтэндэнты? Конечно, ёсць. Ведаеце, калі Ціхановская зменіцца, але офіс Ціхановская будзе ўзначальваць Франак Вічорка, дакладна дрэнна не будзе. Ну, звычайна ж, як бы змяняецца лідар і змяняецца акружэнне, правда, адміністрацыя. Але ўсё ж такі трэба аддаць належнае тым, зноў, ведаю пра ўсю крытыку і разумею крытыку, але 5 гадоў людзі працавалі, і гэта зрабіла не сама Ціхановская каманда, каб была такая пазнавальнасць, каб был такой узровень сустрэч. Ну, напэўна, ўсё ж такі жартую. Ведаеце, с аднаго боку, мы кажам аб тым, што Ціхановская не можа быць змяняльна, таму што яе бралі людзі ў 2020 годзе, і яна несе свой крыж да таго моманту, пакуль Беларусі не будуць свабодны выбар. І з ёй размаўляюць міжнароднай супольнасці, яна галоўны прадстаўнік беларускага дэмакратычнага руха, дэмакратычнай часткі нацыі, так далей. І падаецца, што ўсё так павінна працаваць. Для чаго і перабіраць, для чаго і справаздачыцца перед кімсьці. Яна працуе, ёсць мандат 2020 года, там падпісана беларускі народ 9 жніўня 2020 года. Вось мандат. З іншага боку, тое, што яна кажа, тое, што яна прапануе людзям, ніяк не падтрымана беларусамі. То бок, яна працуе сама з разумення сваіх экспертаў, сваіх дарадцаў і так далей. І то бок, і гэта ўжо 6 гадоў,
такі шлях кудысьці самастойна. Далей, што будзе, кожны раз задаю одно і тое ж пытанне, што будзе, калі Ціханаўская стоміцца, ці Ціханаўская, неўдала будзе перахадзіць вуліцу. Вось калі не будзе Ціханаўскай, гэта што азначае? У сённяшніх умовах это азначае крах усей сістэмы, пабудаванай на легітымнасці Ціханаўскай. Сур'ёзна, вы так думаеце? А давайте себе уявім будучыню. Вось, дай Бог Святлане Юр'евне яшчэ 100 гадоў жыцця, 100 лет. Дай Бог. Но давайте себе уявім такую будучыню, калі заўтра не будзе Ціханаўскай. Што будзе далей адбывацца? Хто ўзначаліць офіс Ціханаўскай? Таму што адносіны не з асабіста Ціханаўскай, а з юрыдычнай структуры офіс Ціханаўскай. Што будзе з аб'яднаным пераходным кабінетам, у якога легітымнасць ад Ціханаўскай? Координацыйная рада, гэта, канешне, смешна, і гэта такія нагода для жартаў, 2000 з чымсьці галасуючых, але гэта людзі і легітымнасць не пабудаваная на іміджы Ціханаўскай. Але давайте себе уявім, што будзе? Вот няма Ціханаўскай, што будзе заўтра? Вось хто што? Павел Латушка. Павел Латушка хто? Узначае офіс Ціханаўскай? Офіс Латушкі. У яго няма ніякай легітымнасці. У гэтым-то і сэнс, што ніякую легітымнасць Павел Латушка не атрымаў. Вся яго легітымнасць таксама пабудавана, з усей павагай да Павла Павловича, яна таксама пабудавана на легітымнасці Ціханаўскай. І з ім ніхто не будзе размаўляць, потому што я быў намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, цяпер я кіраўнік, і таму за мной размаўляць. Так не будзе. У яго няма легітымнасці патрэбнай. І мы пабудавалі вельмі слабую структуру менавіта ў гэтым сэнсе. Я разумею, чаму людзі былі супраць таго, каб Ціханаўская прайшла праз некую працэдуру падтрымкі яе легітымнасці на наступныя 5 гадоў. Я ўсё разумею. Але у нас паламалася гэтая штука, і мы пад пагрозай таго, што так будзе. Калі вы задаеце пытанне, хто мог бы, для мяне, конечно, Маша Калеснікаў з'яўляецца першым чалавекам, які мог бы быць таким. Для мяне, конечно, другим чалавекам з'яўляецца Віктор Бабарык. Ёсць ли нехта яшчэ? Мне падаецца, што не. Мне падаецца, што няма, таму што ні ў каго няма вось гэтага іміджа, які цягнецца з 2020 года. Есть яшчэ Сергей Ціханаўскі, але ведаеце, калі я разумею Алеся Беляцкага, тое, што ён кажа, тое, што ён робіць, у яго нет прэтэнзій на палітычную дзейнасць. Мне здаецца, што ён праваабаронца, і для яго яго справа быць праваабаронцам, а не палітыкам. Можа, я не так разумею. І, магчыма, гэта было па-іншаму. Ёсць у нас, канешне, яшчэ вельмі цікава мне было паслухаць Паўла Северынца першы раз ужывую на канферэнцыі, был вельмі ўражаны. Я яго не падтрымліваю канцэптуальна, але як спікер ён, канешне, вельмі 10 з 10, гэта, канешне, моцна. Яшчэ і пра беларускі спікер я тут дадам. Так. Таму што для часткі беларусаў гэта вельмі важна, каб лідар быў пра-беларускі. Канешне, у гэтым іншае пытанне, вось суадносіны паміж так іскравай беларускай часткай Беларусі і той часткай Беларусі, якая значна большая, але для якой пытанне нацыянальнай культуры і лакальна нацыянальнай мовы не з'яўляецца такім першасным. Вось суадносіны паміж імі гэта вялікае пытанне, гэта тое, у чым яшчэ нам самім прыйдзецца неяк знаходзіць мір, так. Я тут хуценька, трэба эту тэму нам уже скончыць, каб яшчэ пагаварыць пра нешта іншае, а у нас толькі 10 хвілін застаецца, Александр. Легітымнасць можа быць праз карысную працу. Латушка нешта робіць, НАУ нешта робіць, праваабаронцы нешта робяць, Белпол нешта робіць, а тыя, хто нічога не робіць, не мае і легітымнасці. Прыгваздзілі. Калі кажуць нешта робіць, я так трохі пачынаю нервавацца. Таму што мне падаецца, што мы павінны казаць, не нешта робіць, а ёсць нейкі вынік. Вось, ці ёсць не вынік, ці няма выніка. Я ведаю, які вынік ёсць у Белпола. Я ввогуле шмат разоў казаў у сваіх стрымах удзячнасць гэтай карпорацыі, гэтай структуры за іх працу, таму што я сам карыстаюся іх інфармацыяй. Тым, што яны выцягваюць з внутры Беларусі, і яны наносяць вялікую шкоду рэжыму сваёй працы. Я ведаю іх вынікі. Наконт астатніх не буду крытыкаваць, але давайте задаваць пытанні наконт вынікаў, а не наконт колькасці праробленай працы.
Так, пераходзім мы да наступнай тэмы. Яшчэ 15 хвілін ёсць. Яшчэ 15 хвілін. Так. Александр Кнырович, блогер, візіянер. Вы же так можна называць, правда? Нужно. Мне падабаецца сувалкі клуб. Той самы. Падводзіць вынікі гэтага тыдня. Александр, герой гэтага тыдня у нас Андрей Іванец, гэта міністр адукацыі, калі вы не ведаеце. Уже ведаю, дзякую вам. Я была, калі шчыра, не вельмі сачыла за ягонай дзейнасцю, так, хаця, канешне, мы журналісты заўсёды прыслухоўваемся да таго, што кажуць такія высокія чыноўнікі, так, і я была здзіўлена, што міністр адукацыі ніколі не працаваў у школе. Вось мне цікава, ці мусіць міністр адукацыі хоць нейкім чынам быць датычным да выкладчыцкай дзейнасці, каб вось разумець нейкія працэсы. Ці мусіць вот міністр эканомікі быць эканамістаў? Мусіць ж, правда? Ведаеце, гэта іншае, як кажуць. Міністр гэта ўсё ж такі менеджерскае становіска, менеджерскія пазіцыі. Яна не экспертна, а ён павінен ведаць, як арганізаваць працу, а не тое, як дакладна нешта робіцца ў школе, ці вось в эканомікі, як дакладна нешта робіцца, не ведаю, в асобнай галіне. Але, канешне, міністр не мае права выказваць экспертнае меркаванне, не будучы прафесіяналам. Ён можа выказваць меркаванне наконт таго, як павінна кіравацца там цалкам школьная сістэма, але распавядаць пра рэпетытараў, адкуль ён ведае, што такое рэпетытар. Ведаеце, калі ён кажа пра тое, што такое рэпетытар, ён выказваецца так, як, не ведаю, працоўным. Прабачце, як мужик пад ларьком з півам, вось іх меркаванне аднолькавае, таму што ў яго няма досведа, няма экспертызы, і адзін выказваецца з гледзяшча проста чалавека, які жыве ў гэтай краіне, і другі выказваецца на такіх же самых падставах. То, што ён міністр адукацыі, не робіць яго большым прафесіяналам у рэпетытарстве, чымсьці яшчэ. Давайте зачитаю, тут будзе по-расійску, соры перед нашей аудиторией. Итак, обычный вечер в простой семье из Беларуси, судя по высказыванию министра образования. Приходит батя со смены на заводе и говорит: так, сынок, садись, сейчас объясню тебе квадратное уравнение, потом поработаем над present perfect continuous и расскажу про нервную систему червяка. Потом приходит мать, продавец и соседи, и такая: а я расскажу про валентность углерода, составим сочинение по литературе на 5 страниц и разберем удельную теплоемкость. Ничего необычного, у нас в стране все гении. То бок, сябры, я думаю, што вы ў курсе. Міністр Іванец чарговы раз выказаўся супраць рэпетытараў, маўляў, ён зусім іх не ўспрымае, што рэпетытары не патрэбныя, таму што школьная праграма яна лёгкая, і што кожны бацька і кожная маці мусяць умець растлумачыць дзецям школьную праграму, калі, напрыклад, яны нечага не разумеюць. І то бок, вось гудуць соседкі ўжо пару дзён, таму што міністр Іванец перакладае адказнасць на бацькоў, на рэпетытараў, але нічога не кажа пра сістэму адукацыі, у якой, уласна кажучы, і праблемы, таму што чаму так шмат рэпетытараў? Таму што, відаць, сістэма не спраўляецца. Я абяцаў не лаяцца в эфіры. А зараз мне вельмі хочацца сказаць, мальчик-дебіл. У нас міністр адукацыі дебіл. Чаму? Распаведу, прабачце, Маша. Все ж таки гэта не мат. Распаведу чаму. Па-першае, калі ён так кажа, вельмі проста. Ёсць тое, колькі каштуе кошт гадзіны адносін бацькі з сынам. Напрыклад, чалавек працуе на заводзе, ёсць тое, колькі ён атрымлівае, а ёсць тое, колькі ён выдатковае часу на свае нейкія хатнія справы і колькі на адносіны паміж сабой і дзецьмі. І калі гэта гадзіна даражэйшая, чым тое, колькі ён плаціць рэпетытару, не кажуць уже пра тое, што экспертиза, што квадратнае ўраўненне зусім не кожны бацька распавядзе, так? То, напэўна, лепей аддаць гэтую працу камусьці, хто разумее лепш за цябе, а самому займацца нейкімі іншымі справамі і свае стасункі з дзецьмі будаваць все ж таки на падставе чагосьці больш прыемнага, чым разбор матэматыкі, задачкі для 10 класа. То бок гэта першае. Прафесійную справу лепей перакласці на прафесіянал.
а не самому казаць, што я ведаеце, я сам не капаюсь у сантэхнікі. Чаму? Таму што лепей гэта зробіць чалавек, якому заплачу грошы, але ён будзе прафесіяналам. Гэта першае, чаму міністр дрымучы, ён не разумее, чым мне кажа. Другое, адкуль ввогуле ўзнікаюць рэпетытары? Я нагадаю міністру. Таму што 30 гадоў таму, калі я паступаў у вышэйшую навучальную установу, конкурс на педагогіку, на выкладчыка ў школе, яго амаль не было. Туды прыходзіў кожны, хто не прайшоў кудысьці яшчэ і ішоў там на выкладчыка геаграфіі ў школе. Вы зрабілі сістэму такую, і зараз тое ж самае. Калі у выкладчыка ў школу ідуць людзі, якіх не бяруць больш нідзе. І таму якасць выкладчыкаў, там ёсць, ведаць, канешне, ёсць вельмі розныя людзі з сваімі нейкімі асабістымі якасцямі, канешне, ёсць якія заінтарэсаваны ў чалавеке, заінтарэсаваны ў выніках, але іх меншасць, а большасць гэта тыя самыя людзі, якіх вы выгадавалі. Яны такія, і менавіта таму якасць адукацыі ў школе такая, што павінен либо бацька дапрацоўваць яшчэ другую частку свайго працоўнага дня выкладчыкам у дзяцей, либо наймаць рэпетытараў. Не таму, што яны дрэнныя бацькі, не таму, што там дрэнна вучыцца дзіцё, таму што пабудавалі сістэму, дзе выкладчык, вось такі. Я, ведаеце, магчыма, я неправа, напішыце аб гэтым каментарах, але ж я памятаю, як вось мой выпускны клас і куды ішлі людзі. І нікому не прыходзіла ў галаву, што вось пайсці ў выкладчыкі гэта прям вот нават шлях. Некі шлях да поспеху ў жыцці. Не, гэта не шлях да поспеху ў жыцці. І зрабілі гэта вы, а не дзеці. Наконт булінгу, там яшчэ выказаўся. Так, там пра булінг таксама... Так, зараз я пагляджу, дзе там вось гэтая частка пра булінг. Ой, я могу згадаць. Да, мне здаецца, што там было такое, што булінг гэта ўсё нейкая фігня, і гэта ў сацыяльных сетках. Маўляў, вы там як бы кантралюеце, што вашы дзеці робяць у сацыяльных сетках, і не будзе булінгу. Вам зачем? Значит, глядзіце. Калі я вучыўся ў савецкай школе, у мяне ў класе было 36 чалавек. Таму што быў падвойны клас, таму што тады быў пераход з 10 на 11 гадоў навучання. Што можа выкладчык зрабіць з класам 36 чалавек? І ўявіце себе, што адбываецца на перапынках у класе, з такім, ведаеце, у такім нармальным, завадскім раёне, ён не завадской, але побач з заводам, з дзецьмі, бацькі якіх, не вельмі адукаваныя, не спінозы. У мяне там булінг быў на кожным перапынку. І адносіны, якія, ведаеце, быў вельмі добры фільм «Стужка», напэўна, Ролана Быкова. Чучела? Так, чучела. Аб тым, што адбываецца ў школе. І тое, што стала толькі горш, гэта я вам абяцаю. Таму што свет стал больш жорсткі, таму што больш інфармацыі, больш, дзеці больш не тое, што развітыя, а яны больш, у іх больш магчымасці паглядзець, як можа быць вельмі па-рознаму. Яны больш жорсткія, чым былі дзеці савецкія, ўсё ж такі. І таму я ўпэўнены, што сёння булінг в школах на значна вышэйшым пазёме ўзроўні, чым было ў Савецкам Саюзе. І тое, што міністр заплюшчвае вочы, гэта тое ж самае, як робіць яго кіраўнік. Калі Лукашенко заплюшчвае вочы на ўсе праблемы, кажа, што ў нас гэтага няма, так? Гэта азначае закопваць праблему яшчэ глыбей. І, ўвогуле, ведаеце, два гэтых выразы кажуць аб тым, што ў нас міністр адукацыі вельмі неадукаваны. Ён не ведае сваёй галіны, і ён не можа працаваць міністрам адукацыі. Таму што калі б ён быў сапраўдным міністрам адукацыі, ён, напэўна, размаўляў бы зусім наадварот. Ён бы казаў аб тых выпадках, якія ёсць, аб тым, што яны прааналізавалі, аб тым, што яны папрацавалі не з міліцыяй, а з псіхолагамі ў школе, і аб тым, як гэта праблема вырашаецца кожны дзень. Напэўна, ён павінен быў бы распавядаць пра гэта. А перад рэпетытарамі ён павінен быў бы прабачыцца, што бацькі павінны не толькі выдаткоўваць падаткі, каб працавалі школы, а яшчэ выдаткоўваць асабістыя грошы на тое, каб плаціць рэпетытарам за тое, за што не давучыла гэтая школа. Ён павінен быў бы прабачыцца і таксама распавядаць, як яны збіраюцца падымаць якасць адукацыі в школах. І тогда гэта быў бы нармальны міністр. А так, гэта міністр,
Не буду больше лаяться. Просто неадукаваны міністр. І апошняя тэма. Сёння Лукашенко сустракаецца з лідарам М'янмы, так, Мін Аун Хлайн, так. І вось учора яны ўжо мелі такую папярэднюю сустрэчу ў рэзідэнцыі. Відаць, я не ведаю, дзе гэта астражыскі гарадок, ці гэта Дразды, не ведаю дзе, так. І Лукашенко сустрэў свайго калегу такімі словамі: у вас такая одежда, у меня такой нет. Абсолютно европейский человек, а не азиатский. То бок азиатский человек не может быть у джинсах и у белой кашулі и у клетчатым пінжаку Александра. Ну, ён майстер дипломатии. Видите, как бы так, конечно, это сильно. Дайте мне трохи часу перажыць. Так. То бок, не ведаю, прыедзе кітаец, ён скажа: зусім еўрапейскі чалавек. Так, ладно, добра. Што там з М'янмай? З М'янмай, ведаеце, першае. М'янма – гэта дыктатар М'янмы. Ён захапіў уладу незаконна. Гэта было колькі 4 ці 5 пару гадоў таму. Ён сидзіць вельмі хісткам гэтым стуле. Ён кантралюе зараз 21% тэрыторыі краіны. З'явіце себе, што калі б гэта было Беларусь, гэта было бы трохі больш за Мінскую вобласць. Так, там пражывае не 21%, значна больш людзей, то бок ён кантралюе крупныя гарады, але больш за 40% кантралююць тыя самыя паўстанцы. Праблема толькі ў тым, што паўстанцы вельмі розныя, яны часам ваююць паміж сабой. Там вельмі складаныя становішча. Але гэта ваюючая краіна, якую падтрымліваюць Кітай. І, конечно, калі мы кажам, што мы павінны супрацоўнічаць з М'янмай, кожны раз павінны себе задаваць пытанне: а чаму гэты дзіўны чалавек, зусім як еўрапеец, намагаецца нешта купіць у нас, а не ў свайго сяброўскага Кітая, які амаль побач? І адказ на гэта пытанне няма, ці ён такі, таму што Кітай нешта яму не прадаецца, і таму што ў М'янмы няма грошай. Хутчэй за ўсё другое. Таваразварот наш мінулым годзе быў усяго $15 мільёнаў, то есть гэта нуль. Гэта сапраўдны нуль. І мы збіраемся там пабудаваць зборачныя прадпрыемствы, нашы машынабудаўнічыя. Ведаеце, вось МТЗ выйшла навіна, што ён скарачае колькасць дылераў у Расіі, таму што ў Расіі падае яго продажы, і вось яны збіраюцца прадаваць гэта самае М'янме. Дзіўная рэч была, калі Білвест, цалкам знаходзячыся ў працэдуры банкрутства, заявіў, што ён будзе нешта рабіць в М'янме. Я ввогуле не разумею, прадпрыемства... Шыць абутак арміі, здаецца, там нешта такое было. Але ўся армія М'янмы гэта 140 000 чалавек. А патрэба, каб выйсці на нуль для Білвеста, гэта некалькі мільёнаў. Зімовыя боты, летнія боты, сандалікі. Нешта ж можна прыдумаць. Тапкі. Слухайце, я разумею, што там няма зімы, але такі умоўна зімовыя там для плюс 15. Нагадаю, побач Кітай, які ўсё гэта робіць у буйных аб'ёмах, якому мы праграем расійскі рынок. Побач Кітай. Таму ввогуле у гэтай гісторыі няма перспектываў ніякіх. Так, як мы страцілі некалькі сот мільёнаў долараў у Венесуэле, так будзе і зараз. Гэта бздзюра Лукашэнкі, які чамусьці вырашыў, што вось такім чалавекам ввогуле можна мець справу. Но напрамак будзе адзін з двух. Ці яго скінуць, як скінулі Чавеса і, Мадуру. Але ўсе нашы інвестыцыі закрэслены былі яшчэ калі гадоў 6 таму, да таго, як Мадуру сышоў. І тады нашы ўсе гэтыя інвестыцыі можна будуць закрэсліць. Усё, што вы туды выкінеце, гэта будзе страты. Ці становішча нармалізуецца, гэты дыктатар пераможа ўсіх сваіх ворагаў, і мы яму будзем не патрэбны. Таму што побач ёсць Кітай, які будзе рабіць все тое самае, але танней, чым мы, больш эфектыўна, і мы зноў страцім гэтыя грошы там. Гэта ввогуле не перспектыўны напрамак. Мы бачым, як адбываецца в Афрыцы. Все, што мы там сустракаліся, ціснулі рукі і так далей, все не працуе. Ввогуле все не працуе. Будзе тое ж самае. Ёсць толькі адны сапраўдныя абставіны. Магчыма, у нас ёсць супраца па ўзброі. І вось гэта тое, што знаходзіцца пад коўдрай некай, і тое, што мы не бачым. І там, магчыма, ёсць нейкія
перспектывы не для нас, як для краіны, не для беларусаў, а для асобных людзей, які знаходзяцца побач Лукашенко і зарабляюць на продажах зброі. Александр, дзякуй. Александр Кнырович, блогер, візіянер, сёння быў госцем нашага жывога эфіру. Мы шмат пагаварылі пра лідараў у беларускай апазіцыі ці у дэмакратычных сілах. Ну, ведаеце, не вся апозіцыя з'яўляецца дэмакратамі. Гэта праўда, так. Ну і мы толькі пра парачку так закранулі. Вось потым мы пагаварылі пра міністра Іванца, ну і уласна кажучы пра прыгожы пінжак лідара м'янскай хунты. Амаль еўрапейскі. Дзякуй, Александр. Сябры, у нас наперадзе праз пару гадзін будзе Зміцер Лукашук з Міхалам Патоцкім, а таксама з арганізатарамі фестывалю «Гра», які ўжо у пачатку верасня адбудзецца ў Варшаве, так што не пераключайцеся. Дзякуй вялікі, да пабачэння. Да пабачэння.